У даўніну яўрэйскія музыкі выступалі на святах. Так нарадзілася традыцыя клезмераў выканаўцаў з усходняй Еўропы. Літвакамі ж называлі яўрэяў Вялікага княства Літоўскага. Літвак клезмер-фэст прысвечаны іх музычнай спадчыне. Гэта, можна казаць, адна з асноўных частак беларускай культуры, таму што заўсёды ва ўсе часы вельмі шмат жыло габрэяў на нашых землях. Чаму клезмер нарадзіўся ў эміграцыі? Таму што все эмігранты пачалі граць музыку. І вельмі шмат музыкі менавіта з нашых земель. І адна з галоўных ідэй зноў вяртаць гэта сюды. Знаёмства з клезмерскімі традыцыямі пачалося песеннымі і танцавальнымі майстар-класамі. Харэограф Алёна Чайка показала некалькі рухаў і разам з гледачамі закружылася ў танцы хора. На фестывалі выступілі артысты з ЗША, Германіі, Польшчы, Украіны, Аўстрыі і Беларусі. У рэпертуары традыцыйная музыка клезмера. Яно заўсёды кантэкстуальнае, яно заўсёды належыць да канкрэтнага месца, канкрэтнай краіны, раёна, вёскі, горада. Але таксама яно ўключаецца ў гэты вялікшы кантынуум. Што такое музыка клезмер? Это ўся музыка. Клезмер – гэта імправізацыя, таму хэдлайнер фэсту лёгка зайграў без падрыхтоўкі. Музыка любой культуры, любой этники, любой национальности, она как цвет радуги. Каждый цвет взаимодействует с другим цветом, и тогда это очень красиво, и тогда это полноценно. Одно должно дополнять другого, ничего не должно исчезать и пропадать. Літвак клезмер-фэст доўжыўся 2 дні і сабраў каля 3000 гасцей. Наступную імпрэзу плануюць праз год.